У мінулай серыі мы гаварылі пра бюракратычны букет, які сустракае жанчыну на волі, нагляд, прымусовую працу і татальную адсутнасць дапамогі ад дзяржавы. Але па-за межамі справаздачы кабінетаў застаецца самае галоўнае – унутраны свет чалавека. Што дапамагае не зламацца падчас ізаляцыі? Пра што мараць у турэмных кабінетах? І як гэта упершыню за гады заснуць, ведаючы, што заўтра чакае воля. 4 гады зняволення – гэта тысячы начэй, напоўненых адной і той жа марай. Проста абняць блізкіх і вярнуцца да чалавечага жыцця. Але як выглядае тая самая апошняя ноч, калі ты дакладна ведаеш, заўтра брама адчыніцца? Я марила, як я выйду, як сустрэну з усімі, з сям'ёй, з мужам, з дзецьмі, з людзьмі проста. Як далей дзейнічаць, усе гэтыя мары былі. Радасная была ноч. Разуменне таго, што яна тут ужо апошняя гэта ноч была. І радасна, і трывожна, і не верылася, што няўжо нарэшце, так бы мовіць, і я дабілася, і тыя людзі, якія за мяне змагаліся, таксама дабіліся, дамагліся, што мы як бы пераламілі гэтую махіну, гэтую сітуацыю. Трэба разумець псіхалагічны стан вязня перад вызваленнем. Вось ведае чалавек, што заўтра ён выйдзе на волю. Это адна сітуацыя, і яна вельмі хвалюючая, вельмі стрэсавая, таму што чалавек адбыў доўгі час у зняволенні, зусім ненармальная для вольнага чалавека умовах, калі ад цябе нічога не залежыць, калі ты сам сабе нават не належаш у поўнай меры. І заўтра ўсё зменіцца, і адна сітуацыя, калі вернецца, просто чалавек выйдзе на волю, яго сустрэне там родныя, блізкія, прыедуць дадому. Іншая справа, калі зараз, што датычыць палітвязняў, которые не ведаюць, што іх увогуле чакае, дзе яны апынуцца, што з імі будзе. Трэцяя сітуацыя, адрозная сітуацыя, калі казаць пра Паліну канкрэтна, мы з вамі ведаем, што не адзін раз ёй працягвалі тэрміны зняволення, прычым это таксама было амаль што у апошні момант. І, безумоўна, гэта я хвалявала, як любога чалавека, што заўтра і такі будзе, можа быць, сюрпрыз, скажуць, што новы тэрмін. Я думаю, што і такія думкі круціліся ў галаве, і гэта можна сабе толькі ўявіць, у якім стрэсе чалавек знаходзіцца вось у такой сітуацыі. Я падкрэслю, а так, это вось вызваленне, яно для любога чалавека. Я па сабе ведаю, это асабісты досвед, калі чакаеш, ведаеш, што заўтра выйдзеш на волю, гэта стан такі цікавы, але разнастайны. Адчуванне такое радаснае пачуванне. Успомню сваю сітуацыю, якая была там колькі, уже 16 гадоў таму назад, і гэта была іншая. Я ведаю, што я вызвалюся, і не было мяне падстаў перажываць, што мяне могуць там затрымаць і працягнуць тэрмін. Але ўсё роўна і радасна, і трывожна. Нават вось для чалавека, які цалкам сацыялізаваны, які ведае, што праблему не будзе на волі. І тэрмін адносна невялікі быў. А што казаць пра тых людзей, які адбылі вялікія тэрміны, якія маюць праблемы на волі, не ведаюць, куды ісці, нават не ведаюць, за што паесці ў першы, другі, трэці дзень пасля вызвалення. Такіх праблемаў шмат. І, канешне, яны пра гэта ўсё, у галаве ўсё праганяюць, і пра гэта ўсё разважаюць, думаюць. І вось гэты момант настае. Брама адчыняецца, і першае, што адбываецца – вяртанне фізічнай рэальнасці, якую за кратамі забаранялі. Магчымасць не проста бачыць роднага чалавека праз халоднае шкло, а нарэшце дакрануцца. Я ўбачыла сваю маму, просто да якой я просто не змагла нарэшце її абняць, бо дагэтуль я її бачыла альбо праз шкло, альбо праз краты, і нават калі яна стаяла літаральна там у 20 сантыметрах ад мяне, я не магла нават да яе дакрануцца. А тут я змагла нарэшце яе абняць. Гэта вяртанне да жыцця, да звыклых рухаў, да звыклых жэстаў, проста прайсці там, куды хочаш, павярнуцца як хочаш, там сесці як хочаш, там паразмаўляць незмушана, ведаючы, што там не будуць там праслушка, відэакамеры, там стукачей розных вакол.
Вельмі ўзнёслае такое пачуццё было. Турма прывучае чалавека да шэрасці і поўнай адсутнасці выбару. Ты не вырашаеш, што апранаць, калі есці і куды глядзець. Менавіта таму псіхалагічная рэабілітацыя часта адбываецца не ў кабінетах спецыялістаў, а ў звычайных прасторах, напрыклад, у краме, дзе простыя бытавыя дробязі ператвараюцца ў тэрапію. Так, для жанчын крама гэта ўвогуле тэрапія. Тут я была пазбаўлена крам просто фактычна 4 гады, бо там была, калі ў гэтых калоніях крама, то гэта там трэба вытрымаць цэлы квест, каб патрапіць яшчэ ў гэтую краму. Альбо калі ў ШИЗа гэта ўвогуле ніякая крама, а калі ў ПКТ гэта ты на одну базовую велічыню ў месяц. Ты там просто сидзіш, паперку распісваеш, а тебе просто прыносяць, ёсць, нема. То бок ты разлічваеш на одно, а ты гэтага не атрымліваеш і думаеш, боже, там, ці наступны месяц атрымаецца у мяне малака выпіць, ці не атрымаецца, вось так вось. А тут вось просто засці, просто вось візуальна ўбачыць гэтыя рэчы. Там, убачыць мандарыны, убачыць гэтае малако, узяць у рукі гэты слоек сметаны, якой ты там 2 гады не еў. Вось, просто вось такая вось тэрапія была. Просто вось засці ў краму з грашыма. Что набылі? Ой, штосьці там бананаў, ну, каких-то садавіны, гародніны набыла, хлеба смачнага нейкага набыла, такія простыя рэчы. Это якраз пра тое, што мы кажам, чалавек правёў доўгі тэрмін у той сітуацыі, калі, па-першае, зусім незвычайны, ненармальны для вольнага чалавека сітуацыя, калі ён сам сабой не можа кіраваць, сам сабе нават не належыць, ні час яму не належыць, ні што зрабіць. Ну, там такія, да, простыя побытавыя рэчы. Схадзіць у краму, купіць хлеба, малака, ці выбраць з нечага. І гэта таксама немагчыма. Там гэта так званая таварка ў калоніі, калі абмежаваны асартымент, па-першае, па-другое, там 2 разы на месяц у лепшым выпадку, калі не пазбавілі правоў, а мы ведаем палітвязняў, палітвязанак, пазбаўляюць нават і гэтых правоў. Гэта вось адно. Ну, а другое тое, што расказвае Паліна, это сапраўды пасля таго, як выходзіш на волю і вось магчымасць зайсці, убачыць гэта ўсё. Таксама стрэс, правда, пазітыўны. Ведаеце, што я таксама размаўляю не адзін раз з людзьмі, якія вызваліліся, якія, яшчэ раз падкрэсліваю, вязанкі, вязні, якія цалкам добра сацыялізаваныя, але правялі тэрмін 3 гады, 4, 5, і яны кажуць, што ўжо, між іншым, гэта прайшло, напрыклад, некалькі тыдняў пасля вызвалення, вот я размаўляю, і чалавек кажа, што я да гэтага часу блытаюся, бянтэжуся, калі мне трэба заплаціць, я не ведаю, што, а як грошы палічыць, часам губляюся проста. Я не ведаю, як гэтым тэлефонам карыстацца, смартфонам, хаця да зняволення карыстаўся, і гэтак далей. Недарэмна ж у цывілізаваных краінах вядзецца падрыхтоўка да вызвалення, і падрыхтоўка таксама ў гэтую падрыхтоўку ўваходзяць такія элементы, побытавыя рэчы, калі вязні аднаўляюць свае навыкі, гатавання ежы, наведванне крамаў сапраўды, там нейкія іншыя простыя побытавыя рэчы. І гэта таксама трэба. Але ж улічым, што, от я кажу пра цывілізаваныя краіны, у краінах Заходняй Еўропы сярэдні тэрмін зняволення, ну, не ва ўсіх, я не скажу, ну, напрыклад, Норвегія, 11 месяцаў. І то чалавека рыхтуюць вот такія вось рэчы, рыхтуюць да вызвалення. У нас сярэдні тэрмін зняволення 10 гадоў назад, больш як 10 гадоў назад прагучала эта лічба афіцыйна 5,5 гадоў. Сярэдні тэрмін зняволення ў Беларусі. Сёння гэта ўся статыстыка схаваная, але можна быць упэўненым. Заканадаўства рабілася толькі больш жорсткае, і таму сярэдні тэрмін зняволення, ну, я думаю, паміж 6 і 8 гадамі, вось так будзе. І, канешне, за гэты час жыццё як развіваецца на волі, як усе тэхналогіі мяняюцца, чалавек выходзіць проста у іншы свет. Трэба яго да гэтага рыхтаваць. Ну, па-мойму, рытарычнае пытанне. Галоўным інструментам, які не дазваляе пенітэнцыярнай сістэме цалкам знішчыць асобу жанчыны, застаецца каханне. Разуменне, што на волі цябе чакаюць і за цябе змагаюцца. Пакуль Паліна была ў калоніі, яе муж Андрэй утрымліваў сям'ю і стаў для дзяцей і бацькам, і маці. Гэта быў цяжкі шлях, які завяршыўся доўгачаканымі абдымкамі. Ну, я скажу, што мы як бы абодва змагаліся адзін за аднаго. Я і ў тых мясцінах за яго змагалася, калі там мне
спрабавалі штосьці пра мужа казаць, дыскрэдытаваць яго спрабавалі і казаць, што ён за мяне не змагаецца, што там забыўся. Там. Я разумела, што не. Я разумела, што Андрус не такі, што ён будзе за мяне змагацца. Ну і я, канешне, таксама за яго змагалася. А як ён змяніўся? Ці змяніўся? Лепшы Бог змяніўся як мужчына, то бок ён навучыўся гатаваць. Ён, канешне, мужчыне з 2 дзецьмі, гэта жанчыне цяжка, а мужчыне з 2 хлопцамі, да яшчэ ў чужой краіне, то бок, канешне, гэта немаверныя проста высілкі трэба прыкласці для гэтага. Такую школу таксама ён прайшоў з самастойнасці, як сапраўдны мужчына утрымліваць дзяцей, сям'ю, змагацца за жовку. Але вот калі ўжо вы ўжо даехалі да кватэры, дзверы зачыніліся, я так думаю, што стала вельмі ціха і спакойна. Вы апынуліся, вы, муж і дзіцё. Вот яно было як, калі ўжо была такая, вот это тое, што мы не пабачылі праз камеры. Вот яно было як, калі вот вы апынуліся сярод вельмі родных людзей. Просто глядзелі адзін на аднаго, так, абняліся, канешне. Сказалі, ну што, мы вытрымалі ўсё, мы прайшлі, мы зноў разам. Калі ўжо былі такія моманты, што думалі, што ўжо не будзем ніколі разам. Але мы перамаглі гэтую сітуацыю, мы прайшлі гэты пекла гэтае прайшлі. Мы ўсё ж такі разам, і цяпер у нас занава пачынаем сямейнае жыццё. Ведаеце, мы зараз настроены так аптымістычна, мы глядзім у будучыню. Мы гэта прайшлі, мы гэта вытрывалі. Ось, мы не ахвяры, мы героі, мы ідзем наперад. На жаль, сёння мы бачым, як пенітэнцыярная сістэма накіравана на тое, каб абмяжоўваць, ламаць і ператвараць чалавека ў паслухмяную лічбу чарговай справаздачы. Але досвед нашых гераінь даводзіць, што магчымасць абняць маму, бяспека дзяцей і камунікацыя, пабудаваная на аптымізме, усё ж такі мацнейшая за турэмныя муры.